сёлета да 1 ліпеня ўсе хатнія гадаванцы краіны павінны быць зарэгістраваныя. Новы закон прымусіў плаціць падаткі, а галоўнае, забараніў трымаць у кватэры больш за 2 жывёліны. У прыватных дамах колькасць катоў і сабак пакуль не абмяжоўваецца. Навацыя закране тысячы сем'яў, якія ратавалі хвастатых з вуліцы. Прыкладам стала гісторыя гамяльчанкі, у кватэры якой жывуць 10 выратаваных катоў і трохногі сабака. Паводле новага ліміту 9 гадаванцаў апынуліся па-за законам. Куды падзець лішніх у ЖКГ і адным акне толькі разводзяць рукамі і раяць трымаць жывёл ціха, каб суседзі не данеслі куды трэба, або плаціць пастаянныя штрафы. Эксперты падкрэсліваюць, закон прымаўся без стварэння дзяржаўных прытулкаў і без праграм бясплатнай стэрылізацыі, як гэта робіцца ў суседніх Польшчы ці ў іншых краінах свету. У выніку ўзмацнення бюракратыі і пагрозы штрафаў валанцёры прагназуюць адваротны эфект. Хваля панікі можа прывесці да таго, што людзі пачнуць масава выкідаць жывёлаў на вуліцу ці вывозіць іх у лясы.